Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра птушку. Так, сапраўды, сёння мы будзем працягваць нашы птушыныя гісторыі. І я хачу вам зачытаць адну вельмі такую цікавую, на мой погляд, вельмі натхняльную легенду. Менавіта яе зачытаць, каб вы даведаліся, пра якую птушку мы сёння будзем з вами размаўляць. Жыў на свеце чалавек, які не верыў у Бога і не бянтэжыўся, распавядаў пра гэта ўсім, пра сваё такое стаўленне да рэлігіі і рэлігійных святах. Аднак яго жонка верыла ў Бога і дзяцей сваіх выхоўвала ў веры, не гледзячы на з'едлівыя выпады мужа. Аднойчы зімовым вечарам жонка адправілася з дзецьмі на імшу. Якраз былі рэкалекцыі. Там павінна быць тэма, навошта Езус Христус прыйшоў да нас на зямлю ў вобразе чалавека. Ну вся ж гэта гісторыя глупства, крычаў муж. З чаго раптам Езусу спатрэбілася так зневажаць сябе, з'яўляцца на зямлю ў выглядзе чалавека? Ну гэта ж смешна. Его жонка і дзеці, яны сышлі, а ён застаўся дома адзін. Крыху падняўся моцны вецер і пачалася снежная бура. Чалавек паглядзеў в акно, але пабачыў толькі тое, што снежны віхор засцілае двор. Ён сеў у крэсла ля каміна і сабраўся правесці так увесь вечар. Раптам ён пачуў гучны воплеск. Нешта стукнулася ў акно. Ён падышоў да вакна, але нічога не змог разглядзець. Калі мяцеліца трохі сціхла, чалавек выйшаў на вуліцу паглядзець, што ж гэта магло так стукнуць. На полі каля дома ён убачыў зграю дзікіх гусей. Мабыць, яны ляцелі зімаваць на поўдзень, але трапілі ў снежную буру, не змаглі ляцець далей. Яны заблукалі і апынуліся каля яго фермы без ежы і хованкі. Узмахваючы крыламі, яны лёталі нізкімі коламі над полем, аслеплены снегам. Мабыць, гэта нехта з гусей стукнуўся ў яго в акно. Чалавеку стала шкада гэтых бедных гусей, і ён захацеў ім дапамагчы. Ён падумаў, што хлеб быў бы прыдаткам, такі прывабным для іх. Ён узяў хлеб гэты і зрабіў такую невялічкую дарогу хлебам у свой хлеў. Там, дзе будзе цёпла, бяспечна, і яны ператрываюць гэтую мяцеліцу. Але гусі кружыліся бязмэтна і, здавалася, не заўважалі дзвярэй хлева, ці не разумелі, для чаго ён патрэбны. Чалавек паспрабаваў працягнуць іх увагу, але гэта толькі адпуджвала гусей, і яны адляталі ўсё далей. Тады чалавек пайшоў у дом і вярнуўся з кавалкам хлеба. Ён раскрашыў яго, зрабіўшы некалькі хлебных дарожак, якія вялі да хлява, але гусі і на гэта не паддаліся. Ён бачыў на мяжы ўжо адчай. Зайшоў ззаду і паспрабаваў пагнаць іх да хлява, але гусі толькі яшчэ больш спалохаліся і сталі разлятацца ў бакі, у розныя бакі, але толькі не да хлева. Нічога не магло прымусіць іх адправіцца ў хлеў, дзе ім было б цёпла і бяспечна. «Чаму гусі не ідуць за мной?» – усклікнуў чалавек. «Няўжо яны не бачаць, што толькі тут яны змогуць выжыць у такую буру?» Ён паразважаў троху і зразумеў, што яны проста не хочуць ісці за чалавекам. «Вось, калі б я быў гусаком, я б мог іх выраптаваць», – сказаў ён услых. Потым яму ў галаву прыйшла ідэя. Ён увайшоў у хлеў, узяў аднаго са сваіх гусей і вынес яго на руках у поле. Далей адкружаліся дзікіх гусей. Потым ён выпусціў свайго гусака. Гусь прыляцеў сквозь граю і вярнуўся на просту хлеў. І адзін за адным усе астатнія гусі рушылі ўслед за ім у выратавальнае сховішча. Чалавек пастаяў ціха хвілінку, і раптам у яго галаве зноў прагучалі тыя ж словы, што ён сказаў некалькі хвілін таму. «Вось, калі б я быў гусаком, я б мог іх выратаваць». А потым ён успомніў, што ён сказаў сваёй жонцы крыху раней. «З чаго гэта пан Бог захацеў стаць такімі, як мы? Гэта ж смешна!» І раптам усё стала зразумела. Гэта якраз тое, што і зрабіў
Бог. Бог адправіў свайго сына стаць такімі, як мы, каб ён мог паказаць нам шлях і выратаваць нас. Калі вецер і сляпучы снег сталі сціхаць, душа ягоная таксама заціхла і супакоілася гэтай выдатнай думкай. Раптам ён зразумеў, навошта прыйшоў Христос. Гады сумневаў і неверы зніклі разам у мінулым з гэтым буранам. Ён упаў у снег на калені і прамовіў першую ў сваім жыцці малітву. Дзякуй табе, Божа, за тое, што ты паслаў свайго сына на зямлю у выглядзе чалавека, каб вывесці мяне з гэтай буры. Вось такая легенда. Яна вельмі кранальная і, як вы ўжо зразумелі, як я абяцала, птушка, пра якую будзем мы сёння размаўляць, гэта гусь. Дарэчы, вось у мяне ў маім жыцці было такое дачыненне да гэтай птушкі. Гэта вельмі такія цёплыя мае ўспаміны, бо мой дзядуля трымаў гусей. Канешне, ўсё, што я пра іх памятаю, гэта тое, што яны вельмі хутка за табой бегаюць, а я вельмі хутка бягу ад іх. Але гэта цёплыя ўспаміны, таму што апошняе лета, калі дзядуля яшчэ быў з намі, калі быў жывы, вось мы яго наведвалі, птушкі, як ён сустракаў гэтых гусей, як бараніў нас дзяцей ад іх, бо гусі не надта былі такі рады нас пабачыць, вельмі цёплыя. І вось так шчыра з вамі імі дзялюся гэтымі ўспамінамі. Таму невыпадкова я абрала гэтую птушку, каб паразмаўляць. Але давайте пойдзем у наше падарожжа менавіта з лацінскай назвы гусей. Гусі па-лацінскі гэта асер. Гэта сямейства птушак, дарэчы, уціных. І яны досыць здаўна вядомыя. Бліжэйшыя іх такія родзічы гэта нашы звычайныя качкі. Усяго ў свеце налічваецца толькі 17 відаў гусей сапраўдных. Вось ад іх гэтых дзікіх пайшлі ўсе нашы хатнія. Дарэчы, птушка вядомая ўжо шмат тысяч гадоў, тысячагоддзяў нават. Іх трымалі і для мяса, і каб яйка некае трымаць, для пёра, увогуле захапляліся іх такой прыгажосцю. Ды яшчэ ёсць цікавостка, што менавіта яны выкарыстоўваліся ў якасці такой абароны. Але пра гэта падрабязней крыху пазней. Я бы так жадала неяк так вось тэзісна прайсціся па асноўных момантах, які нам штосьці цікавае распавядуць пра гэтую сапраўды хрысціянскую птушку. Па-першае, вось мой дзецкі ўспамін, яны сапраўды вельмі страшэнныя ў гневе ў такім. Яны, гэтыя птушкі, досыць агрэсіўныя, асабліва ў перыяд, калі яны гняздуюцца. Напэўна, вось моя гісторыя пра то, як я ад іх уцякала яшчэ дзяўчынкай, то да, яна вядома. І, напэўна, шмат каму яшчэ. У іх вельмі такая моцная іерархія ў зграі. Хтосьці адзін важны, хтосьці ў пашане, ён дамінант. І вось менавіта за гэту дамінанту гусі спрачаюцца з самага дзяцінства. Ёсць адзін альфа, астальныя яму падпарадкоўваюцца, але сапраўды яны вельмі такія, не хочацца казаць агрэсіўныя, але ўсё ж такі нядобрыя птушкі, напасць могуць, пашчыпаць, пакліваць могуць, напужаць могуць, і гэта іх такая уласцівасць. І гэта ўсё звязана не толькі з тым, што ў іх такі там нейкі дрэнны характар. Не, бо гэта як такая іх асаблівасць ахоўваць сваю тэрыторыю. І вось менавіта усялякія, хто неяк так паказаўся ім нядобрым ці зайшоў на іх тэрыторыю, канешне, яны будуць яе абараняць. Другая такая ўласцівасць, пра якую я хацела бы распавесці, гэта пра тое, што хоць гусь і з'яўляецца птушкай, якая жыве на вадзе, але ў вадзе праводзіць часу сапраўды не шмат. Асноўную частку свайго жыцця гусі праводзяць на сушы. Яны селяцца побач з такімі воднымі ці балотнымі нейкімі угоддзямі, але яны ўсё ж такі большую частку прабываюць на зямлі, вывучаюць
расліннасць, дарэчы, бо большасць гусцей яны усеядныя і асноўную частку іх рацыёну складаюць трава, пустазелле, насенне, карэньчыкі нейкія. Таму травы яны ядуць шмат. Мы можам пабачыць у гусей ёсць зубы. І, дарэчы, гэта не для таго, каб бараніць і больна шчыпаць. Не, гэта іх такое прыстасаванне, калі яны ласуюцца некай траўкай, дзе ёсць яшчэ і вада, каб вось менавіта ежа не выпадала. Каб утрымаць ежу, ім вось патрэбны гэтыя зубкі. Чамусьці ўсе лічаць, што гэта не так, што вось гэта каб кусацца. Не, гэта толькі каб трымаць гэтую ежу. Вельмі цікава, што тое месца, куды трапляюць гэтыя гусі, яно ж можа стацца ўвогуле катком, коўзанкай сапраўднай. І вось аб адчайнасці таго гаспадара, які вось рызыкне выпусціць гусей у свой агарод, можна складаць нават легенды. Бо пасля такога стараннага выскубання травы, як яны могуць зладзіць гэтыя гусі, не будуць на гэтым участку расці нічога, гадоў 5 нават пустазелле. Угнаенне бясспрэчна будзе, але вось з траўкай будзе праблема. І яны не склююць, яны шчыпаюць траўку, сапраўды з'ядуць усё пад ноль, пад самы карэньчык. І цікавостка ў тым, што вось гэтую іх асаблівасць карыстаюць у Амерыцы, ведаюць, што ў іх добрыя апетыты, і гэтых гусей выпускаюць на баваўняныя плантацыі, хлопкавыя плантацыі, на баваўняныя плантацыі для праполкі гэтых плантацый, бо гусі яны здольны вырваць пустазелле паміж кустамі туды, дзе не дацягнецца чалавек. А вось вкус бавоўніка ім не падабаецца, і таму яны яго не кранаюць. Такім чынам, падлічылі, што 25 гусей за некаторы час могуць знішчыць пустазелле вось на поле памерам 10 гектараў. 10 гектараў, 25 гусей. Усё праполата, ўсё зроблена, ўсё чыстенька. А наступная іх такая асаблівасць. Яны вельмі галасістыя, але не салаўі. Назваць вось гэта, яны нібыта гагочуць, нібыта каркаюць, вось гэты голас гэтых прыгажуноў прыемным, неяк так не атрымоўваецца. У гусакоў сапраўды такі мужчынскі бас, а вось тэмбр гусачак, гусынь, будзе больш мілагучны, яны цішэй гагочуць і, дарэчы, з перапынкамі. Вось такая цікавостка. Гусі могуць прамаўляць каля 10 розных гукаў у залежнасці ад той ці іншай сітуацыі, і сапраўды яны паміж сабой размаўляюць. Потым распавяду, дзе яны гэтым карыстаюцца. Наступная такая цікавостка пра гэтых птушак – гэта іх вернасць, адданасць, такая адзін аднаму. Вось мяне гэта вельмі захапляе. Бо гусі выбіраюць сабе пару ва ўзросце дзесьці 3 гадоў. Вось 3 гады яны на самоце, толькі потым яны пачынаюць прыглядацца адзін да аднаго і ствараюць пару. І астаюцца вось вернымі адзін адному на працягу ўсяго свайго жыцця. Чамусьці вось гэта так заціраюцца, кажуць, манагамныя птушкі. Манагамнасць гэта, дарэчы, разумела, але неяк так гэта вельмі шчыра. Нават у людзей такога не часам пабачыш, яны верныя. Яны стварылі пару адзін раз і на ўсё жыццё. Вы скажаце, так як жа так? Вось калі гусі жывуць у хаце каля чалавека, які там пары. Канешне, гусак, маючы гарэм з 3-4 гусак, але ўсё ж такі ён надае перавагу толькі адной сваёй такой каханай. І яна, дарэчы, у гэтым яго ўласным гарэме лічыцца старэйшай, і ёй падпарадкоўваюцца усе астатнія. І калі я вось распавяла пра гэтую іх асаблівасць, толькі ўявіце, гусі жывуць 25 гадоў. У сярэднім 3 гады мы выкінем на той, пака яны яшчэ падрасталі і сталелі, і астатнія 20 гадоў яны жывуць адной парай. І мне гэта вельмі захапляе. Гэта, неяк моцна.
Сапраўды вельмі цікава, што калі хтосьці адзін з гусак пагібае, памірае, ці то гусак, ці то гусыня, то ёсць магчымасць, што гэтая птушка больш пары не створыць, ці будзе на самоце яшчэ досыць доўга, некалькі гадоў, а потым толькі будзе ствараць новую пару. І я лічу, што гэта вельмі натхняе. Ось паглядзець проста на такі птушыны прыклад для нас, для людзей. Гэта сапраўды некая навука часам. Што датычыцца бацькоўства. Бацькоўства адказнае, гадуюць сваіх птушанят разам, 10-12 яек, праз месяц дзесьці будуць маленькія птушаняты, ва ўсю моц сплаваюць ужо праз суткі, лётаць будуць праз тыдняў 10, але з бацькамі будуць яшчэ паўгады. Абавязкова. Цікава тое, што вось гэта адказнае бацькоўства, яно яшчэ выглядае ў тым, што гусыня вышчыпвае пёры ды пух з сабе, з бачкоў, з жывоціка, і яны ўцяпляюць гнёзды для сваіх птушанят. Дарэчы, хоць дзікім птушкам, гэта абавязкова, да, каб нейкае цяпло было для яек, а вось чаму гэта робіць ужо хатняя птушка, вось такая цікавостка, кажуць, генетычная памяць. І сапраўды яны выдзіраюць гэтыя вось пёры, усё гэта прасцілаецца, выглядае вельмі так, для такой крыху, як гэта сказаць, не зусім сквабнай такой птушкі, выглядае вельмі міла. І цікава, што калі гусыня зыходзіць з гнязда, яна гнездо заўжды хавае, яна яшчэ яго прыкрывае там нейкімі ветачкамі, каб ніхто з драпежнікаў нават не мог нават падумаць пра тое, што там ёсць яйкі ці птушанята. Ёсць яшчэ асаблівасць у гусей. Канешне, гэта тое, што ў іх ёсць перыяд лінькі. Вось яны дзетак вывелі, крыху там паднялі іх, і птушкі пачынаюць ліняць. Яны рыхтуюцца да міграцыі, каб падлятаць да хаты, ім трэба новыя пёры. Вось. І сапраўды пачынаецца такая, як кажуць навукоўцы, сінхронная лінька. Яны ўсе пёры вылінілі, уключаючы махавыя, і яны не могуць лятаць прыкладна месяц, а то нават часам і 2. І пакуль новыя пёры іх не адрастуць, яны вельмі уразлівыя для драпежнікаў, ім часам цяжка выратавацца, і вось часам нават у гэты перыяд на іх палююць, але гэта, як гэта так сказаць, незаконна. Вось. І цікава тое, што калі браць на ўвагу хатніх гусей, то яны ўжо даўно нікуды не лётаюць ні ў які вырай, але лінька ў іх таксама ёсць. Таксама працуе генетычная памяць. І вось што самае яшчэ цікавае, цікавостка, гэта слых гэтых птушак. Слых у іх сапраўды вельмі добры. Слых дазваляе адрозніваць гукі на адлегласці не менш за 50 метраў. І вось гэту прыродную асаблівасць, такую іх здольнасць не толькі балюча шыпець там і кусацца, да, а скарысталі ў Шатландыі. А вось гусі у іх вельмі паспяхова ахоўваюць алкагольны завод. Дзякуючы гэтаму слыху яны падымаюць шум і лішаць завод сваёй уласнай тэрыторыяй, і, канешне, адразу ж нападаюць на ўсіх тых, хто трапіў на гэтую тэрыторыю. Але калі я распавядаю пра вось гэту цікавостку, якая ёсць у Шатландыі, вы можете мне казаць, а як жа Рым? Рым жа гусі спаслі. Канешне, найбольш вядомая гісторыя пра слых у гусей гэта не Шатландыя, а менавіта Рым. І гэтую гісторыю мы ведаем ад Ціта Лівія, рымскага гісторыка мяжы нашай эры. Ён распавядае пра тое, што аднойчы, калі Рымская рэспубліка была яшчэ такая маладая і яшчэ не уступіла ў межы Італіі, на яе напалі сіноны, кельцкае племя. Яны разграмілі войска, разрабавалі горад, і апошняе месца, дзе яшчэ рымляны маглі дзесьці там схавацца, гэта быў Капітолій. Узгорак, ён такі ўмацаваны, гэта быў сакральны цэнтр горада, вось там стаялі галоўныя храмы, і людзі там схаваліся і ўжо трымалі нейкую абарону. І, канешне, быў голад.
быў голад такі моцны, што сілы ўжо пакідалі і вось людзі гэтай сілы паціралі і нават паснулі нават сабакі. А вось гусі, якія засталіся ў гэтым капітолі, дарэчы, дзякуючы таму, што гусі гэта птушкі, якія прысвечаны багіні Юноне, таму яны і не былі з'едзены падчас гэтай асады. Яны ж ніколі не спяць як птушкі. Я ж вам распавядала ў той праграме, як птушкі спяць. Дык вось. А птушкі пачулі, што хтосьці ідзе, яны паднялі гогат, паднялі шум. Канешне, пабудзілі ўжо і сабак, і рымляд. Атака была гэта адбіта, але ўсё ж такі рымлянам прыйшлося адкупляцца, але заслуга гусей у тым, што яны выратавалі рэшткі рымскага гонару. І вось рымляны дзякуюць гусям і па сей дзень, як кажуць, за вось гэты іх добры слых. Дарэчы, зрок усіх гусей таксама вельмі выдатны. Наступнай такой вялікай цікавосткай гэта з'яўляецца пералёт. Бо дзікія гусі усе без выключэння з'яўляюцца пералётнымі птушкамі. Зімовы час яны праводзяць у цёплых месцах, каля вадаёмаў, а вось потым пералятаюць ужо да нас, каб вывесці сваіх маленькіх птушанят. Усе мы бачылі гусей, мы ведаем, што гэта досыць такая вялікая птушка, і цікава, што ўсе яе косткі, яны пустацелыя, гэта зніжае вагу. Вось, і гусі, яны неверагодна разумныя. Як яны знаходзяць вось той шлях, куды ім трэба ляцець, вось як яны знаходзяць гэтую дарогу, калі можна так сказаць, гэта сапраўды вялікая цікавостка. Бо арыентуюцца яны в асноўным на тыя аб'екты, якія яны запамяталі. Да? То есть гэта будуць нейкія рэкі, нейкія вадаёмы, горныя храбты і гэтак далей. І таму вось менавіта першая міграцыя, першы пералёт для птушкі, ён неверагодна важны, бо птушка адзін раз, з першага разу, дарэчы, і на ўсё жыццё будзе памятаць дарогу, куды ёй трэба адлятаць. Цікава тое, што пра гэты маршрут яны даведаюцца толькі ад бацькоў. Калі бацькоў няма, птушкі нікуды не палятуць. Аднак таксама яны збіраюць падчас свайго вось гэтай вандроўкі такую інфармацыю ад становішча сонца, луны, зорак. Ёсць меркаванне, што гусі таксама здольныя адчуваць магнітнае поле зямлі. І ведаюць такім чынам, у якім баку поўнач, а дзе поўдзень і гэтак далей. Вось мне вельмі пашанцавала. Вясной яшчэ ў сакавіку я была на Браславе, і ў вялікай колькасці прыляталі гусі. І мне гэта так натхняла, я за ўсім гэтым назірала, і, канешне, яны ляцелі клінам. І гэта было проста нешта такое фантастычнае для мяне. Я шмат фатаграфавала, хадзіла, назірала, захаплялася. І вось моя дачка спыталася, я нават лічыла, што гэта ведаюць все, але ўсё ж такі пра гэта зноў ж такі распавяду. Гусі ляцяць сапраўды клінам. Тое, што наперадзе ляціць хтосьці самы адважны ды там выдатны, то не, яны мяняюцца. Дарогу памятаюць усе. Лятуць яны побач адзін аднаго. Цікава, што яны вось тым, што лятуць клінам, ствараюць такі слізгавы поток, сліпстрім, як кажуць англічане. Яны ствараюць такі віхуры, што дапамагае ім ляцець нібыта з такой эканоміяй энергіі. Але гусі яны змяняюцца. Вось, і вельмі цікава, што яны падчас пералёту, калі вы бачылі гэтыя кліны птушыныя, яны перагаворваюцца. Вось менавіта тыя 10 гукаў, якія яны ведаюць, да, яны вельмі шырока карыстаюць менавіта падчас пералётаў. Бо яны падбадзёрваюць адзін аднаго. Яны робяць такія пераклічкі хто где. Яны дапамагаюць адзін адному.
І сапраўды вельмі цікава, што калі хтосьці хворы не смог адляцець, ці хтосьці там трапіў які-нибудь там непрыемнасці, яму трэба застацца, то часам нават палова стаі можа застацца з гэтым параненым гусем і ці з гусачкай, і вось даглядаць яго, пакуль тут ці не памрэ, ці не ачуняе, тады лятуць далей. Калі зграя вялікая і застацца яна не можа, то з параненым застаюцца некалькі птушак, і яны таксама чакаюць некага там вырашэння і потым працягваюць ужо вандроўку з наступнай птушынай зграяй. Дарэчы, гусі вельмі цікава бяруць у свой клін яшчэ і іншых птушак, якія адбіліся ад стаі, якія не там паціраліся ці штосьці такое. Яны іх усіх збіраюць і лятуць разам. У снег так па-чалавечы, падбадзёрваюць адзін аднаго пры гэтым. Вельмі цікава, што гусі лятуць на вельмі такі доўгія адлеглыя тэрыторыі, і лятуць яны досыць высока. Часам яны могуць ляцець на вышыні нават 5 кіламетраў, нават так. Над Гімалаямі аднойчы ляцеў дзікі гусь на вышыні 10 175 метраў. Чалавек на такой вышыні гіне ад недахопу кісларода і нізкіх тэмператур. А гусь ляцеў, і нават скорасць яго была хуткасць 80 кіламетраў у гадзіну. Гэта праграма моя аўтарская, таму я хачу яшчэ і такую рэкламную інклюзію зрабіць. Вось пра пералёт гусей ёсць вельмі такі цікавы фільм, ён называецца «Ляці дадому». Ён заснаваны на рэальных падзеях. Адзін чалавек, навуковец, ён быў вельмі абуджаны тым, што гусі не могуць пералятаць на іншае месца. Гэта за ЛЭП, за светавога забруджання, аэрапорты, шасэ і гэтак далей. Яны проста не трапляюць туды, куды ім трэба, менавіта за чалавека. І каб вырашыць гэтую праблему, вось гэты навуковец Мулек, дарэчы, яго завод Конрад Мулек, ён скарыстаў такую асаблівасць, бо гусі, калі яны выводзяцца, першая жывая істота, якая трапіла ім на вочы, гэта іх маці. І яны да яе прывязваюцца, і гэта называецца імпринтингам. Вось гэта ён скарыстаў, і ён чалавек на вельмі такім лёгкам дельтаплане, будучы такой прыёмнай матулі для гэтых птушак, ён вадзіў іх некалькі гадоў па новым маршрутам, каб яны не траплялі на дарогі, каб яны не пападалі ў нейкі там непрыемныя здарэнні. Ён адкрыў для іх новы шлях міграцыі. «Ляці дамой». Вельмі цікавы фільм, вельмі кранальны. Я ўсіх захвочваю паглядзець. Дарэчы, ён, як я ўжо казала, заснаваны на рэальных падзеях, і я чытала пра гэтага чалавека, пра гэтага Конрада Мулека. Ёсць фотаздымкі, калі ён прыляцеў з гэтымі гусачкамі, як ён садзіцца на ваду на гэтым дельтаплане. Птушкі-то разумела, але, як я ўжо казала, вы уявіце, 5000 высота, да, і чалавек, ён жа ляцеў там, яму было не так шмат кіслароду, ён увесь гэты абмарожаны, амаль няма скуры на лице, вось на твары і гэтак далей, да? Але якую справу зрабіў гэты чалавек? Ён уратаваў столькі птушак, толькі тым, што вось адзін, як кажуць, у полі таксама воін. Вырашыў і зрабіў. Таму пра гэтыя прыгоды знят вельмі класны, сапраўды мастацкі фільм. Зноў ж такі паўтару, «Ляці дадому». Усім раю паглядзець. Вось, а мы будзем крочыць далей па цікавосткам пра гэтую птушку. Вось, і, канешне, трэба ўзгадаць яшчэ пра такое, некае духоўнае, сімвалічнае значэнне, якое меў гусь на працягу ўсіх тысячагоддзяў у людзей. І ва шматлікіх культурах гэта была сапраўды свяшчэнная птушка. Так, манахі Тыбету шанавалі гусака як увасабленне бога Шывы і лічылі, што менавіта гусі прыклалі сваю лапу для стварэння свету. Рымляны верылі, што вось
такой любай птушкай бога вайны Марса з'яўляецца менавіта гусь. Таму вось птушка бога Марса і ўратавала Рым. І сапраўды, вельмі так з павагай ставіліся да іх. У шматлікіх культурах гусь увогуле такая салярная птушка. Птушка, як кажуць, сімвалам дыхання, ветру, пільнасці, любові. І гэта шырока карысталася ў сімвалізме, так? У кітайцаў у гусі гэта ўвогуле нябесная птушка, сэнсуецца як хуткасць, натхнення і птушка, якая прыносіць добрыя весткі. Гэтыя ўсе сімвалы былі скарыстаны і ў хрысціянстве, але з гусем вельмі так цікава звязаны шматлікія такія гісторыі. Адну з іх я таксама хачу распавесці, і размова пойдзе пра святога Марціна Турскага, бо менавіта сімвалам гэтага святога з'яўляецца гусь. Гісторыя распавядае нам пра тое, што, будучы простым рымскім салдатам, Марцін сустрэў замярзаючага жабрака і падзяліўся з ім сваім плашчом. Аднак пасля гэтага яго асудзілі, нават далі некалькі дзён такога турэмнага зняволення за псаванне казённай маёмасці. Вось, і як ён сам казаў, што ўжо будучы дзесьці ў сваім зняволенні, ён у нейкі момант зразумеў, што менавіта тым самым жабраком быў Езус Хрыстус. І вось гэта яго так уразіла і натхніла, што Марцін пасля гэтага пакідае ваенную кар'еру сваю і становіцца святаром. Пасля таго, як ён сышоў з ваеннай сваёй пасады, народ захацеў, каб ён стаў біскупам, але яго гэты факт вельмі збянтэжыў. І Марцін быў вельмі такім сціплым чалавекам. Ён пайшоў, схаваўся ў хляве, каб яго ніхто не знайшоў і гэтак далей. Яго там доўгі час шукалі людзі, ён хаваўся ад іх і выдалі яго хто? Гусі. Так людзі яго знайшлі, і ён становіцца біскупам. Але ў пакаранні гэтых гусей ён загадаў усіх забіць і з'есці. Вось так. Але з таго часу гусь з'яўляецца такім нібыта сімвалам святога Марціна Турскага. Канешне, трэба ўзгадаць яшчэ крыху пераскокну і старажытны Егіпет, бо больш за 4000 гадоў таму там менавіта гусей і прыручылі. І ў егіпцян есть гусь Ніла, святы Гагатун, ён стваральнік свету, менавіта вось гэты гусь нёс яйка, з якога выйшла наша соненька. І вось што-што, а малюнкі старажытных егіпцян, яны трымаюць вельмі многа выяў менавіта гэтага гуся. Лічыцца, што на нашых тэрыторыях мы гусей не ведалі, тыя, што прылятаюць, гэта само разумела. Вось як хатнюю птушку яны з'явіліся толькі ў нас у 17 стагоддзі, калі Пётр I з'ездзіў у Еўропу, натхніўся ўсім еўрапейскім і прывёз да нас гэтую птушку. Але ўсё ж такі я лічу, што гэта не так, як хатнюю птушку мы таксама яе ведалі, і як доказ можна ўзгадаць, што шматлікія статкі вось гэтых гусей з Расію сваім ходам ганялі ў Еўропу на продаж. Гісторыя мае і такое. Цікава яшчэ і тое, што менавіта пер'ямі гуся мы пісалі. І ось той момант, калі заточвалі, каб трэба завастрыць гэта пёрышка, называлася ачінкай. Спецыяльны ножык, які мы бралі, каб завастрыць гэтае пяро, называўся перачынным. Адсюль і пайшло, што мы маем кішэнныя гэтыя маленькія ножыкі, што яны перачынныя, чыніць перо, перачынны. І все гэта дзякуючы тым жа гусям. Увогуле, калі ўявіць, што пісалі пёрамі з гусак, то вось якая велізарнасць класічнай міравой літаратуры напісана менавіта з дапамогай гусей, калі так можна пажартаваць.
Вобраз гуся ён шырока карыстаўся ў літаратуры, але з такой вельмі цёплай такой падачай, так, или можна казаць, што гэта ось нешта хатняе, добрагаспадарскае такое. Можна прыгадаць і гісторыю матушкі Гускі, матушка Гусыня, яе аповеды. Я проста вырасла на аповедах пра Акку Кнібекайзе, гэта мудрая гусыня, сказкі шведскай пісьменніцы. Вось пра яе знакамітае падарожжа Нільса з дзікімі гусямі. Я амаль што вырасла на гэтых казках, таму таксама вось з дзяцінства мы пра гэтую птушку размаўляем. Але зноў ж такі вернемся да хрысціянства. Як ужо была заяўлена назва нашай сённяшняй праграмы, чаму 13 белых гусей жывуць у кафедральным саборы Барселоны. Гэта гісторыя вельмі натхняльная. І калі пакапацца па такіх гістарычных крыніцах глыбей, то мы даведаемся, што справа была так. Вядомы сваей такой лютасцю ды жорсткасцю гарадскі прэфект Барселоны Дацын, ён абвінаваціў 13гадовую хрысціянскую дзяўчынку Еўлалію. Абвінаваціў 13гадовую дзяўчынку у чым? У паклёпе на дзяржаўныя улады, у блюзнерстве. А што яна зрабіла? Яна шпурнула жменю зямлі на алтар вось гэтых язычніцкіх паганскіх багоў. І за гэта ён аддае яе пад суд. Еўлалію падвяргаюць страшнаму пакаранню. Гэтая юная праведніца, яна была падвергнута 13 вельмі такім цяжкім катаванням па ліку яе поўных гадоў. І што толькі такога страшэннага з ёй не рабілі. І галкамі рвалі, агнём палілі, і ў бочцы там са склона пусцілі, і страшэнныя рэчы, але зламаць яе не змаглі. Вось пад канец яе прыбіваюць да такога X-вабразнага крыжа і потым адсякаюць галаву. А да яе такога скатаванага цела злятаюцца белыя гусі, роўна 13 па колькасці яе гадоў. Яны і суправадзілі душу Еўлаліі на нябёсы. І горад вельмі нечакана, нібыта саванам быў засланы белым снегам. І вось паводле падання, паводле гэтай легенды, пасля гэтага выпадку многія барселонцы і нават яе каты зразумелі, што яны забілі нявінную. Людзі раскаяліся, а некаторыя з іх і ввогуле прынялі хрысціянства. Цела гэтай дзяўчынкі захавалі, і праз 1000 гадоў мошчы святой Еўлаліі барселонскай былі перанесены ў кафедральны сабор. Дарэчы, яна і лічыцца заступніцай Барселоны. Адзін з бакавых уваходаў і ўвогуле назвалі ў яе гонар. Знайсці яго досыць лёгка, таму што над уваходам размешчана скульптура Еўлаліі з X-вабразным крыжам і пальмовай галінай. Лісце пальмы — гэта, канешне же, вось такі сімвал ахвярнасці ў імя пана. Але людзі пайшлі і далей. Ва ўнутраным дворыку кафедральнага сабора уже шмат гадоў, стагоддзяў нават, жывуць 13 белых гусей. Яны заўсёды там. І людзі прыходзяць туды і загадваюць желанні нейкія свае, нейкія прапановы, інтэнцыі, просяць там аб нечым. І калі вось вы гэтую інтэнцыю, сваю малітву да Пана Бога прынеслі, выказалі свае там нейкія падзякі, думкі, нейкія беды свае распавялі, то лічыцца, што калі гусь узмыхнуў крыламі, ваша просьба адразу паляцела на нябёсы, і вас там пачулі. І вось сапраўды вельмі цікава, шмат фатаграфій спампавала, можна паглядзець, як гэта выглядае ва ўнутраным дворыку кафедральнага сабора Барселоны. Жывуць 13 белых гусей, якія некалі аднеслі душу Еўлаліі на неба, а зараз нашы падзякі ды інтэнцыі таксама могуць
перадаць. Вось такая цікавая гісторыя. Я спадзяюся, што праграма атрымалася карыснай і цікавай. І ўжо восень, калі мы будзем развітвацца з летаючымі птушкамі, мы будзем назіраць за іх пералётам больш ужо так стала і зразумела. Вось, на гэтым я буду сканчваць. З вами была Анастасія Аўдзевіч і чарговая птушыная гісторыя. З Богом! Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.